Добрый ранец усім. Сьогодні неділя, приїхали у костел на святу імшу. Супольны таксама удзел у великапостных разважаннях. Мне вельмі прыемна быць у вашай парафіяльнай супольнасці і адчуваю таксама гэтую цеплыню сэрцаў, гэтую аддачу, такі отзыв ад вас духовны таксама. Гэта вельмі мяне цешыць. Няхай Дух Святы дапамагае нам разам, усім нам ісці верна па дарозе збаўлення, добра падрыхтавацца да святаў з мёртвых паўстання Пана да Пасхі, каб мы сапраўды, кожны з нас мог індывідуальна сустрэцца з Христом і укрыжаваным, і уваскрослым. Поважанных в центре. Дозвольте мне от имя всех верников нашей парафии выказать вам самые щирые дзякаванні за цудоўныя змястоўныя рэкалекцыі, за спадзеленыя сакраменты, споведзі, святой камуніі, за гэтую імшу. Вялікі пост – час рэкалекцыі, молитвы час и навертание, успрыняли душой и сердцем мы глубину ваших казаний, любовь до ближнего, спогада,
милосердность над усім. Та ти життя чуєш радость, не розчаруйся у їм. Ми вам жадаємо сьогодні щиро здоров'я, щастя і світла, опеки Маті Божої, миру, как весняя земля цвела. Вам за науку вельми вдячні, за ваш духовний скарб багатий, за плен на Божій небі значний, щасливих